Прывітанне, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Я Марыя Вайтовіч і мы знаходзімся на Еўрарадыё. 3 лютага Цэнтральная выбарчая камісія агучыла афіцыйныя вынікі прэзідэнцкіх выбараў, так званых прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Паводле звестак ЦВК, Лукашенко набраў 86,82% галасоў, чым чакана апярэдзіў сваіх апанентаў. На фоне страсцей, якія палаюць у ЗША, навіна пра пераабранне дыктатара на чарговы тэрмін прайшла амаль незаўважна. У першыя дні пасля галасавання, калі вынік яго ўжо быў у прынцыпе зразумелы, Лукашенку павіншавалі лідары толькі некаторых дзяржаў. Пра тое, як Трамп скраў у дыктатара Лукашэнкі перамогу на выбараў, будзем сёння размаўляць з кандыдатам гістарычных навук Яўгенам Красулінам. Прывітанне, спадар Яўген. День добрый. Спадар Яўген, вось такая сітуацыя, якую я толькі што апісала. Скажыце, калі ласка, чым вам цікавы, як гісторыку, так, гэты перыяд? З аднаго боку, выбары Лукашэнкі, які сапраўды ніхто не заўважае. СМІ, журналісты, якія прыязджалі ў Беларусь, акрэдытаваныя, казалі, што ўвогуле нават не пахла гэтымі выбарамі, так, у нашай краіне ў гэтым годзе. З іншага боку, вось гэтая палітыка трампізма. Што адбываецца? Давайце трошкі самыя цікавыя моманты, на якія вы звярнулі ўвагу. Я так разумею, у нас няма задачы выклікаць вялікай дэпрэсіі ў нашай аўдыторыі. Так, бо адна справа это, канешне, разважаць пра падзеі ў гісторыі, якія адбываліся з чалавецтвам і грамадствамі. Іншая справа перажываць гэта ўсё, так? Памятаем гэты выраз, які звычайна прыпісваюць кітайцам, хутчэй за ўсё прыпісваюць проста праклён, каб ты жыў у эпоху пераменаў. Ось мы, канечне, жывем у эпоху пераменаў, і прычым абсалютна непрадказальна, куды гэтыя перамены нас завядуць і на які час галоўнае памятаць, што перамены ідуць увесь час, пастаянна. Жыццё, гісторыя, грамадства — гэта вельмі дынамічныя такія з'явы, і тут немагчыма спыніць, там прыкалаціць цвікамі да чаго-небудзь і казаць: «О, зафіксавалі момант, далей адсюль не рушым». І, дарэчы, гэта даволі істотны момант, які выпускаюць, не тое, што некаторыя, шмат хто з аналітыкаў, што ўсё змяняецца, ўсё дзейнічае, прычым дзейнічае пад уплывам шматлікіх фактараў, чысцяком такіх шматлікіх, што мы проста не можам усе ўзяць пад сваю ўвагу, і, адпаведна, мы не можам прадказаць, куды далей будзе гэта ўсё рушыць. Тым не менш, спрабаваць усё роўна трэба, неяк, вось. Таму і паспрабуем. І вось тое, што заяўленая тэма скрадзеная перамога, перамога, зразумела, у двухкосці, ось тут у першую чаргу, ведаеце, узнікае пытанне, прычым пытанне старадаўняе, беларусы даўно ім задаюцца, навошта ўвогуле выбары? Так, вось навошта Лукашенко праводзіць выбары? І тут таксама гэта ж не толькі рэжыму Лукашэнкі тычыцца, гэта ў гісторыі бывала з усімі практычна дыктатарскімі рэжымамі. Правядзенне выбараў, 20-е стагоддзе, пачатак 21-га, не праводзіць выбары не камільфо, но з іншага боку, ёсць зусім ужо адвязаныя рэжымы, як зноўку Лукашэнкі, так? Пра яго ж няма ніякіх ілюзіяў ні ў кога, зноўку і па рэакцыі міжнародных інстытуцыяў і розных краін бачна, што тут падмануць мала каго можна. Вось, ўсё ж такі пытанне, навошта? І прычым бачна, што Лукашенко і ягонае атачэнне даволі ўсур'ёз успрымалі гэта ўсё, і там сапраўды было напружанне. Вось бачна нават па незалежных медыа беларускіх, там заходзіш на якую-небудзь старонку вядомага беларускага выдання, і там адзін Лукашенко, Качанова, Лукашенко. Вось, просто такое адчуванне, што, ё-маё, перагарнулі старонку, апынуліся ў 19-м годзе, ўсё. Насамрэч, канечне, для дыктатараў выбары маюць даволі істотную, вялікае значэнне, істотную ролю адыгрываюць. Ёсць даследаванні, якія гэтай праблеме прысвечаны, і яны паказваюць, што сапраўды для дыктатарскіх рэжымаў, аўтарытарных рэжымаў выбары застаюцца істотным інстытутам. І тут можна выдзеліць некалькі такіх фактараў, якія ўплываюць на рашэнне дыктатарскіх рэжымаў правесці такія выбары.
І першае, што штурхае гэтыя рэжымы да выбараў, гэта, канешне, пытанне легітымнасці, прызнання, непрызнання. Ну так ці іначай, усё ж такі ў наш час галоўны наратыў гэта тое, што народы мусяць абіраць, народы мусяць галасаваць, і толькі ад іхняга выбару залежыць далейшы палітычны лёс краіны. І калі мы не праводзім выбары, ну ўсё, мы здаемся, мы там пішам на ілбе неонавымі літарамі, так, мы аўтакраты, дыктатары, ну і адпаведна ідзем у катэгорыю выгнаннікаў, з якімі ніхто не абшаецца. У нашым свеце зноўку шарык маленькі, нікуды з яго не падзенемся, нейкія правілы трэба выконваць дзеля таго, каб мець ну хоць нейкі доступ да рэсурсу, таму трэба, каб была хоць нейкая легітымнасць. Вось тут выбары. І мы гэтую шыльдачку, значыць, здымаем з лба надпіс «дыктатар» і пішам: «О, дэмакратыя, ну хаця б маленькая». Там, як пісалі некаторыя нашы аналітыкі: «Ой, яны з шафы дасталі канапацкую, значыць, маленькая дэмакратызацыя пайшла». Вось, ну якая дэмакратызацыя, усе бачаць, вось тым не менш, таксама разумеем, што усім відавочна, што гэта не выбары, ніякай там дэмакратыі мяккай, цёплай ніякай няма. І тут адзінае што, мы кідаем з пункту гледжання дыктатарскага рэжыму такую падставу. Так, хлопцы там за мяжой, мы ўсё разумеем, вы нас цярпець не можаце, ну вы ж ведаеце, што надвор'е пераменлівае. Вось Трамп зноўку прыйшоў, вы яшчэ не ведаеце, з кім вам давядзецца справу мець, пры якіх абставінах. Як вам наш рэсурсік? Вось можа ўсё ж такі зноў засябруем, но добра, не будзем сябраваць, но хаця б нейкія грошыкі нам падкіньце, а мы за гэта вам нейкія плюшкі. Вось, і вось вам падстава, у нас выбары прайшлі, прагаласаваў, народ прагаласаваў, усё. Вось назіральнікі пацвердзілі. І гэта такі аргумент для Лукашенка-ферштеераў, што ну вось жа, паглядзіце, прайшло. Можа, не цяпер вы за гэта схопіцеся, но потым вы за гэта схопіцеся. Таму гэта ўжо не бессэнсоўна з пункту гледжання гэтай дыктатуры, што мы выконваем пэўныя правілы, пэўныя такія неабходныя крокі. Але такое адчуванне, што ўсё ж такі увага людзей, так, і ну, грамадзян розных краін свету цяпер не на Лукашэнку. Вось чаму такімі незаўважнымі былі гэтыя выбары, чаму яго сапраўды мала хто павіншаваў, і вось што адбываецца з іншага боку? Тое, што не павіншаваў, дарэчы, гэта зноўку не заслуга Трампа, гэта хутчэй заслуга таксічнасці самога рэжыму і самога Лукашэнка. Всім. Такі кропелькі вось гэтых віншаванняў паступаюць. Я сидзеў, чакаў літаральна на гадзіннік, так глядзеў на экран, на гадзіннік, на экран. Ну дзе ў нас венесуэльцы-то? У мінулы раз гучна прагучала вось гэтае віншаванне, а цяпер Мадура у сваім тэлеграме выдаў віншаванне, там іншыя прадстаўнікі рэжыму ў тэлеграме зноў выдалі, ну фактычна міністэрства замежных спраў праз тэлеграм, не тое, што там тэлефонныя званкі, не тое, што зноўку віншавальныя тэлеграмы, толькі не тыя, пра якія мы толькі што казалі, вось, а рэальныя. І гэта таксама крышачку дзіўнавата. І Афрыка, я думаю, з Афрыкі будзе больш высокі вал гэтых віншаванняў, а так, ну і Эсватіні павіншавала. Ну, хто там гэта Эсватіні чуў калі-небудзь? Рэжым там, дарэчы, ну там манархія ўжо афіцыйная, там выбараў не трэба праводзіць, і вельмі блізкі рэжым. Па сутнасці сваёй вельмі блізкі, так што падобнае цягнецца да падобнага. Вось, а так Зімбабве штосьці не асабліва, хаця таксама можна было б чакаць у першых шэрагах. Вось, і гэтак далей. Таму тут сітуацыя сапраўды для Лукашэнкі не надта добрая. І вось зноўку вернемся ўсё ж такі да гэтых фактараў, якія прымушаюць правесці выбары нават у такой сітуацыі, калі ну усім відавочна, усім. І тут застаецца толькі вось рабіць выгляд, што ды не ўсім відавочна. І сапраўды некаторыя поспехі на гэтым шляху дасягаць. Вось мы зноўку параўноўваем медыйную прастору цяпер і тады да 26-га. Цяпер значна скараціліся вось гэтыя загалоўкі, дзе было ўсім вядомае прозвішча. То бок
перадвыбарная вось гэтая элекцыйная кампанія, якой не было, но якая насамрэч была. І любое прыгадванне прозвішча гэта піар, калі гэта толькі не некралог. Таму тут для прасоўвання Лукашэнкі ў медыйнай прасторы гэтая кампанія адыграла вялікую ролю. І зноўку і мы абмяркоўвалі, і іншыя абмяркоўвалі, і на захадзе абмяркоўвалі. Увесь час прозвішча Лукашэнкі прысутнічала ў медыа, гэта бальзам на старую зраненую душу. Але з іншага боку, шмат хто з медыа, я дакладна гэта ведаю, бо рабіла матэрыял на гэтую тэму, такі агляд, так, пісалі пра Лукашэнку не толькі тое, што вось адбываецца ў краіне выбары, так, Лукашенко, такі-то кандыдаты, а пісалі, узгадваючы жорсткія рэпрэсіі ў 2020 годзе і узгадваючы тое, што яны працягваюцца ўвесь гэты час. І такі досыць такі піар, але чарнавасенькі, скажем. Піар, но вось бачыце, дацягнулі да трампізму, дзе вось калі паглядзець гэтае выступленне таго ж Рубіо, бачна, што ён падводзіць паступова да таго, што завяршаецца сіла права і пачынаецца права сілы. Вось вы не можете процістаяць агрэсіі з боку дыктатарскага рэжыму. Ну, вы слабак, значыць, ваш лёс быць праглынутым, быць падпарадкаваным і гэтак далей. Вось тут, уласна кажучы, яшчэ зноўку з пункту гледжання рэжыму можна дачакацца таго моманту, калі яму так па шчочцы Трамп патрэпле і скажа: «Малойца, моцны мужик, наш хлопец». Вось, так што тут я б не казаў, што прыгадванне рэпрэсіяў гэта такі вялікі мінус патэнцыйна. Можа сыграць у любы бок. Таму зноўку, таму ўсе і кажуць, што любое прыгадванне гэта піар, акрамя некралогу. Так што прапіярылі Лукашэнку знатна. Вось, далей апазіцыя. Вельмі часта выбары выкарыстоўваюцца дыктатарамі дзеля таго, каб разбысціць, расслабіць, разарваць апазіцыю. Зноўку, праз не толькі розную ступень доступу там да нейкіх плюшак, эфір, нейкія сродкі і гэтак далей. Таксама дзеля таго, каб апазіцыя пачала пакутліва вырашаць, а што ёй рабіць. Ну, вось, бярем беларускі прыклад, а ён не толькі для Беларусі, уласна кажучы, прымальны. Гэта можна паглядзець на Венесуэлу, 17 год, выбары ў нацыянальную асамблею. Там тое ж самае, удзельнічаць, не удзельнічаць. Відавочна нелегітымны прэзідэнт, які сфальсіфікаваў выбары прэзідэнцкія, Мадура. Ён абвяшчае выбары, чаго ён права не мае. І вось далей, што рабіць? Байкатаваць ці удзельнічаць? Байкатаваць, канешне, гэта больш маральная пазіцыя, можа быць, но гэта пазіцыя выбівае апазіцыю з палітычнага поля. І шмат было прыкладаў у гісторыі, у тым ліку 21 стагоддзя ўжо, калі такія кампаніі байкоту завяршаліся проста громкай перамогай гэтых самых дыктатарскіх рэжымаў. Бо апазіцыя прыбіралася дэмакратычная, доставалася, прыйсці, прагаласаваць, прыходзіла там 50+1% выбарцаў на ўчасткі, галасавалі, тут фальсіфікаваць нічога не трэба. Усё, мы перамаглі. Так было ў шэрагу афрыканскіх краін, вось так было ў Венесуэле ў той жа аднойчы. Вось, таму байкот вельмі такі сумнеўны метад барацьбы, но тым не менш ён прысутнічае ў апазіцыйных наратывах і расколвае гэтую самую апазіцыю. І вось зноўку давайте паглядзім, як байкотчыкі дагэтуль уплываюць на нашы думкі, на наш светапогляд датычна 2020 года. Вось яны кажуць: а вось мы там прасядзелі пыскамі ў сценкі, там пакрыўджана дыхаючы ў сапатку, і было б добра. Зноўку мягкая беларусізацыя можа была б, дэмакратызацыя мягкая замест вось гэтага ўсяго цяперашняга. І такім чынам яны яшчэ і падрываюць легітымнасць Ціханаўскай. Калі яны радасна крычаць: пачакайце, выбараў не было. Дык выбараў уже не было у 2020 годзе. Усё, якая Ціханаўская, маўчыце. Супер, яны, спадзяюся, гэтага не будзе, ўсё ж такі беларусы мудрэйшыя за гэта. Што Ціханаўскую спішам, у нас не будзе вось гэтага голасу у высокіх кабінетах і на міжнароднай арэне,
вельмі гучнага, да якога прыслухоўваюцца, і з якімі істотныя людзі, власна кажучы, ручкаюцца, вось як на урачыстасцях у Асвенцыме, сустрэча з кіраўніцтвам дэлегацыі Злучаных Штатаў тых жа, вось Чарльз Кушнер, гэта ж вельмі высокі ўзровень, з вялікай патэнцыяй. А цяпер уявім, што гэтага нашага голасу няма. Ну супер, вось, ужо для дыктатуры вялікі плюс. З кім яшчэ размаўляць ад Беларусі, калі акрамя Лукашэнкі альтэрнатывы няма. Вось, ну не будуць жа ні з Пазняком пры ўсёй павазе, ні з Сіўчыкам пры ўсёй павазе размаўляць, тым больш там з Цыпкалы і гэтак далей. Вось, так што тут вось па кропачцы, па кропельцы мы тут накропаем, ну хаця б на не тое, што на палову ў шкаліка, ну на донышцы, а далей можа згуляць зноўку ў любы момант. То бок тыя ўвогуле тыя вось і сваркі беларусаў і ўнутры супольнасці грамадзянскай, так, дэмакратычнай супольнасці, і тое, што тая ж самая стомленасць, пра якую мы кажам, да, ад гэтага Лукашэнкі, ад гэтых выбараў, да, яна ў прынцыпе можа згуляць такую так на руку, скажам так, дыктатару, да? Так, безумоўна, і на гэты разлік, што давайте мы працянем яшчэ крышачку, давайте мы яшчэ ўкінем ім тэмаў для сваркі, для раздраю. Давайте мы там камусьці дадзем пернічку, крышачку, вось. Скажам, о, добрыя хлопцы, там, тэлеграмку ім зноўку дашлем вітальную, скажам, вось, гэта сапраўдныя апазіцыянеры, а гэта не сапраўдныя. І далей грызіцеся, калі ласка, паміж сабой. Хто ёсць сапраўдным, а хто не. Такім чынам, вось дыктатурка, я ж уже казаў, накроплівае сабе так, ну, на парцайку нейкага пазітыўчыку. А цяпер наконт таго, там убачым, што выбары, яны так для дыктатуры нясуць пэўныя плюсы. Пры гэтым зноўку, як вы заўважылі, усе напісалі, вось я глядзеў гэтыя рэакцыі там еўрапейскіх краін, зноўку АБСЕ не здолела, парламенцкая асамблея не здолела, падаецца, не, нават еўразвяз не здолеў адзіную вось гэтую дэкларацыю выдаць, замест гэтага кожная краіна выдала сваю, чым павялічыла гучнасць гэтай заявы, і там паўсюль напісана, гэта не выбары, гэта ганьба. Вось просто фактычна па ўсім свеце, гэта ж не толькі Еўропа, Злучаныя Штаты Амерыкі, там, канешне, з рэакцыяй крышачку не так відавочна, бо 17 студзеня на старонцы амбасады ў Беларусі амерыканскай павешаны даволі доўгі, даволі такі змястоўны тэкст наконт таго, што такое гэтыя выбары і куды з імі ісці тым, хто іх арганізаваў. На старонцы амерыканскае прадстаўніцтва пры АБСЕ там была заява даволі моцная, толькі правісела яна недоўга. Цяпер па спасылцы гэтую заяву нельга знайсці. Ну і тут пытаннічка зноўку, гэта тэхнічная нейкая праблема, збой, ці гэта ну, нейкае там пасведчанне палітыкі, што пакуль мы не будзем нічога абвяшчаць, пачакаем. Бо я страшуся, што адміністрацыя Трампа таксама не зусім разумее, куды гэта ўсё яе завядзе, да якой сітуацыі. Вось, і зноўку, канечне, рэжым разумеў, што ніхто не прыме ягонае дзеянне пад назвай выбары, акрамя, канечне, ягоных, скажем так, саюзнікаў і таварышаў па мадэлі палітычнай, такіх жа аўтакратаў. Дарэчы, вось яшчэ адзін плюсік, гэта ведаеце, як за савецкім часам, калі ў войску служыш, у дэмбеляў, якія ішлі на дэмабілізацыю, была такая традыцыя там на сваю форму нашыць розныя галуны, значкі, шэўроны і гэтак далей, там усё гэта зрабіць, ну так глядзіш, нейкая карыкатура на чалавека стаіць, і так яны ідуць вось у карыкатурным выглядзе на дэмбель. А потым разумееш, што гэта яны паказваюць сваю крутасць перад жыхарамі свайго двару, сваёй вуліцы і гэтак далей. Паглядзіце, я таксама круто вяртаюся з войска. Вось тут таксама паглядзіце, таварышы дыктатары, я магу кантраляваць сітуацыю ў сваёй краіне. Вось вы там кантралюеце, і я кантралюю. Таму пакуль трымаемся разам, вось, і так пераможам.
Вось, но пры гэтым зноўку разумеем, што з усіх іншых бакоў паляціць вось гэтае слово ганьба. І тут якраз вельмі добра, калі вось гэты агульны фон ганебны мы чым-небудзь, ну, скажем так, замікшуем, там, замаскіруем, заглушым. І тут жа у Лукашэнкі ёсць цудоўны досвед. 2001 год. Памятаеце, 9 верасня 2001 году прэзідэнцкая кампанія таксама пачынаецца вось гэтая хваля, што гэта не выбары. І тут 11 верасня Злучаныя Штаты Амерыкі, і свету ўжо ні да Беларусі, ні да Лукашэнкі, ні да чаго. Толькі вось гэтая падзея. Тады, дарэчы, шмат хто так на паўсур'ёзе казаў, што гэта пасведчанне таго, што Лукашенко прадаў душу д'яблу. І д'ябл яму так дапамог. Ён не скраў перамогу Лукашэнкі. Дарэчы, калі я не памыляюся, у 2001 там лічбы былі куды больш сціплымі. Там штосьці каля 75% ён сабе намаляваў. У той год, дарэчы, тады беларусы шмат хто верыў, што выбары праходзяць, сапраўды. Ён перамагае, а гэтыя апазіцыянеры ўсе вечныя праігрывацелі. Вось, тут для Лукашэнкі зноў у 25 годзе адыгрывае вось гэты фактар, пазітыўную ролю, што ўся ўвага пераключана на Трампа і на Злучаныя Штаты і іхнюю палітыку. І таму, ну, там апазорыўся і халера з табой, не да цябе, сидзі. Вось. І тут зноўку у мяне, калі перанеслі з лютага на студзень выбары, гэта у мяне была першая думка, што хочуць замаскіраваць, вось схаваць гэтую сваю ганьбу за тымі падзеямі, за тымі навінамі, якія будуць ісці ў гэты час з Злучаных Штатаў. Бо уся ўвага свету будзе пераключана, а там можна зноўку, вось як з чыстага аркушу, калі свет нарэшце насыціцца там гэтымі трампісцкімі выхадкамі і пачне шукаць так, што ў нас яшчэ цікавенькага ёсць, казаць: о, хлопцы, вось тут я, памятаеце мяне, я насамрэч добры хлопец, такі ж, як і вы, вось выбары у мяне праведзены, ну хто там памятае, што гэта за выбары былі, так? Вам жа тады не да таго было, у вас там была Панама, Грэнляндыя, Мексіка. Вось, такім чынам, вось тут якраз мы бачым, што Трамп не скраў перамогу Лукашэнкі, а, скажем так, быў часткай вось гэтага пляну. З спадзяваннем, што гэта дапаможа. У стратэгічным, там нейкай, у стратэгічнай перспектыве гэта дапаможа ўсё ж такі, каб забыцца на ганьбу і выплыць такім, ну, не тое, што чыстенькім, но вось з гэтымі подставами павялічыць сваю легітымнасць і, адпаведна, павялічыць ресурсы. Што выбары-то былі, так, ну, ўсё. Спадар Яўген, вось вы тут згадалі такія трампічныя выхадкі, так? Але Лукашенко і сам, ён такі, ну, здольны, так, на свае лукашэнкаўскія выхадкі. А калі паглядзець тое, што адбываецца ў ЗША цяпер, так, як уваходзіць у, ну, такое новае палітычнае жыццё, новая адміністрацыя Трампа, так, што там адбываецца, якія навіны адтуль ляцяць. Ці можна неяк трошкі параўнаць Трампа і Лукашэнку? Ёсць ці няма ў іх нешта агульнае, ці наадварот яны вельмі розныя? Давайте трошкі паразважаем. Трамп і Лукашенко. Так, ведаеце, трэба улічваць вельмі шмат узроўняў параўнання, шмат крытэрыумаў. Бо Лукашенко, канечне, гэта, ну, штосьці такое досыць унікальнае. Не было нават сярод дыктатараў такога чалавека, які б так паслядоўна знішчаў сваю дзяржаву і сваю краіну, і настолькі было б яму пліваць на гэта. Тут зноўку для мяне, ну, я сустракаю даволі шмат пацверджанняў гэтай сваёй гіпотэзе, што для Лукашэнкі, канешне, галоўная мара па жыцці гэта маскоўскі трон, заняць яго. Таму Беларусь для яго гэта неістотна, гэта так, вось пакуль месца, дзе можна перасидзець, пакуль там крэмлёўскія вежы ваююць паміж сабой, а потым уехаць у Крэмль ва ўсім белым. Вы ў гэта верыце, сапраўды, да?
Ну, прынамсі, тое, што ў 90-х гадах такая мара ў яго была, гэта адназначна. Потым, можа, гэта крышачку суцешылася. Вось калі з'явіўся Пуцін, там было, канешне, цяжкавата Лукашэнку канкураваць вось з тымі ўсімі рэсурсамі, якія былі ў Пуціна ўкінутымі. А цяпер, я думаю, ён зноў крыяў, асабліва пасля мяцяжу Прыгожына, калі ён пабачыў, што там ніхто не кінуўся Пуціна абараняць, што самалёты у тым ліку і з Пуцінам так пырскнулі ў розныя бакі з Масквы, і ўсе сядзелі на флайт-радары і глядзелі, куды яны ляцяць ці даляцяць увогуле. Вось, і зноўку памятаем, што вобраз Лукашэнкі тады пачаў падавацца як такога выратавальніка Расіі, так званы бульбяны спас. І гэта зноўку падняла ягоны прэстыж і ягоны імідж вырас у вачах расіянаў. І тут ён, я думаю, ўсё у яго як не знікала. Ён хоча гэтую самую Маскву. А Трамп? Трамп, тут у яго, канечне, было б, можа, болей падабенству з Лукашэнкам, калі б у Трампа была свая Расія. Ну, у яго няма Расіі, у яго ёсць Амерыка, Злучаныя Штаты, якія ён хоча, як мы памятаем, зрабіць вялікімі зноў. І вось тут пачынаецца падабенства з Лукашэнкам. Лукашэнка і Трамп – гэта такое ўражанне людзі далёкага мінулага. Вось 19-е, першая палова 20-го стагоддзя, ну, для Лукашэнкі гэта, я б казаў, першая палова 70-х гадоў 20-го стагоддзя, эпоха развітога сацыялізма дарагога Леаніда Іліча. Вось калі заклалася ягоная карціна свету, у тым ліку і мара пра Маскву, і вось пра гэтыя з'езды, там усё. Вось, у Трампа гэта 19-е стагоддзя, калі мыслім катэгорыямі экспансіі, калі мыслім катэгорыямі сілы. І зноўку Трамп гэта, уласна кажучы, такі рыцар дактрыны Монро. Пра дактрыну Монро шмат хто чуў, мала хто ведае, што гэта такое. У снежні 1823 года тагачасны прэзідэнт Джеймс Монро выступіў перад парламентам з прамовай, дзе вылучыў гэтую дактрыну, што Злучаныя Штаты з'яўляюцца гарантамі неўмяшальніцтва еўрапейскіх дзяржаў у справы новага свету. Фактычна гэтая дактрына падзяліла зямны шар на стары свет і новы свет. Вельмі яскрава падзяліла, вельмі доўга Злучаныя Штаты і ўвогуле амерыканскія дзяржавы і іншыя не ўмешваліся у палітычныя справы. Эканоміка так, гэта святое, канечне, а вось палітычныя справы не. І вельмі так уважліва Злучаныя Штаты заўжды сачылі, каб стары свет не ўмешваўся асабліва ваеннай сілай у справы новага свету. Праз гэта з'явіліся некалькі такіх не новых дактрынаў, а паправак да дактрыны Монро. Напрыклад, папраўка таго ж Рузвельта, не Франкліна Деляно, а Теодора, тое, што завецца палітыка вялікай дубінкі. Што мы разумеем, што лацінаамерыканскія краіны, казаў Рузвельт, паводзяць сабе падчас неадэкватна. Яны набіраюць шмат крэдытаў замежных, якія не могуць абслугоўваць, потым прыплываюць еўрапейскія кананеркі выжыбаць гэтыя крэдыты. Гісторыя вядомая пачатку 20-го стагоддзя, венесуэльскі крызіс. Венесуэла заўжды такая была своеасаблівая краінка. Вось, калі брытанцы, немцы прыплылі вышыбаць пазыкі з Венесуэлы. І Злучаныя Штаты там ледзь не адправілі свой флот, каб здымаць блакаду з Венесуэлы. Вось, такім чынам, Злучаныя Штаты, яны былі гарантам вось гэтага неўмяшальніцтва. Ну, зразумела, стары свет, гэта манархія, гэта не дэмакраты ў той час. І яны зноўку, як былыя каланіяльныя дзяржавы, метраполіі, яны хацелі зноў усталяваць свой кантроль над былымі калоніямі. Злучаныя Штаты гэтага не давалі зрабіць. Ну і як гарант вось гэтага неўмяшальніцтва Злучаныя Штаты вельмі доўга устрымліваліся ад канфліктаў старога свету. Першая сусветная вайна,
там давялося, ну, была такая тэлеграма Циммермана, дагэтуль спрачаюцца, ці не падробка гэта, ну, хутчэй за ўсё не, гэта рэальна. Министр замежных спраў нямецкай імперыі, 17 год, направляе тэлеграму, ну, дакладней, гэта, конечно, 16, што ён прапануе мексіканцам зладзіць уварванне на сярэдні захад Злучаных Штатаў, ну, праз паўднёвы захад, каб вярнуць свае законныя тэрыторыі, якія Мексіка страціла ў сярэдзіне 19 стагоддзя. І вось насельніцтва цэнтру Злучаных Штатаў, гэтая тэлеграма разышлася вельмі шырока па прэсе амерыканскай, канечне. Настрой быў супраць амерыканскі, грамадскі, супраць вайны. А тут вось гэтыя амерыканцы, тыя самыя раднейкі сярэдняга захаду, раптам уявілі вось гэтых мексіканскіх бандытаў, так, класічных, гіганцкая самбрэра, там, стужкі з патронамі, з набоямі цераз грудзі. І вось на ганку нашага дому гэта. Не, панове, трэба нямецчыну канчаць. І вось так уцягнулі Амерыку ў гэтую вайну. У Другую сусветную таксама там не так проста было уцягнуць Амерыку. Было шмат заяваў супраць удзелу. Вось, ну, і гэтыя знакамітыя мітынгі ля Капітолію, што Гітлер нас не атакуе, навошта мы будзем атакаваць Гітлера. Таму там таксама давялося прыкладаць высілкі. І вось толькі пасля Другой сусветнай з'яўляецца новая дактрына Трумана, што Злучаныя Штаты выступаюць як такая не тое, што паліцэйская, а ахоўная сіла ад распаўсюду камунізма. І тады ўжо Злучаныя Штаты пачынаюць дзейнічаць па ўсім зямным шары дзеля таго, каб не дапусціць распаўсюду камунізма. І у выніку дактрына Манро, канешне, хутка забываецца пасля гэтага. І Абама, падаецца, яшчэ падчас першага свайго тэрміну казаў, а можа ўжо і другі быў, дакладна не прыгадаю дату, ён казаў, што ўсё, дактрына Манро сканала. І тут вось зноўку гэтая іронія гісторыі. Мы хаваем нейкія з'явы, мы думаем, што ўсё чалавецтва пра гэта забылася. Я сам казаў у сваіх коментах, што толькі дурань у пачатку 21 стагоддзя можа мысліць там катэгорыямі экспансіі, катэгорыямі захопу земляў. Я, дарэчы, не адмаўляюся ад гэтай сваёй думкі, сваёй пазіцыі. Вось. Но тым не менш, яны нараджаюцца. Дарэчы, прывітанне Фрэнсісу Фукуяме чарговае, што канец гісторыі, ўсё людзі зразумелі, дзе іх выгада, не, людзі не зразумелі, дзе іх выгада. Ось, і будуць нараджацца такія, як Трамп, і такія, як Лукашенко, і гэтак далей, якія не дадуць нам моцна сумаваць. Калі падсумаваць трошкі, да, более так, я разумею, як гісторык, да, мы можам з вами размаўляць цяпер вельмі доўга, але час, на жаль, абмежаваны, да, калі трошкі падсумаваць, якія вось сёння агульныя рысы ў Трампа і Лукашэнкі мы бачым? Агульныя рысы, я думаю, у Лукашэнкі гэта праявілася даўно і відавочна, у Трампа гэта праяўляецца ў некаторых такіх выказваннях па Фройду. Гэта ўлада. Гэта захаваць уладу і ажыццяўляць тую карціну свету, якую ты сабе ўяўляеш. Не зважаючы там на агульнапрынятыя правілы, на законы, нават на тое, што у стратэгічным пляне, да нават у тактычным. Гэта прывядзе да страту, тваіх жа страту. Вось зноўку Трамп, ну, мы ведаем, што дакладней здагадваемся, што галоўная мэта Трампа на міжнароднай арэне гэта перамагчы Кітай у гэтым протыстаянні. Падчас першай кадэнцыі Трамп абвяшчаў гандлёвую вайну Кітаю праз увядзенне гэтых мытных пошлінаў. Вынік павінны быць які. Вось Трамп думаў, што з'явяцца вытворчасці ў Злучаных Штатах, яны вернуцца ў Злучаныя Штаты, а гэта адпаведна рост працоўных месцаў, гэта рост заробкаў, узроўню жыцця, эканомікі і гэтак далей. А па выніку, калі паглядзець, да чаго прывялі гэтыя тарыфныя войны Трампа, гэта ад 250 до 300 тысячаў працоўных месцаў, якія Злучаныя Штаты згубілі па выніку вось гэтых войнаў. Вытворчасці не вярнуліся на тэрыторыю Амерыкі.
просто амерыканскі бізнес пачаў выбудоўваць новыя ланцугі вось гэтых сувязяў і просто пераключыўся на іншыя краіны вытворцы з Китаю. Так, Кітай таксама панёс пэўныя страты, но тут зноўку пытаннечка, ці ёсць задачай для Трампа і мэтай Трампа, каб засталіся там голы босы Сі і голы босы Трамп, каб яны паказвалі адзін на аднаго пальцам і рагаталі там ад выгляду свайго суперніка. Так што вось тут Трамп яшчэ падобны на Лукашэнку тым, што ён не прадумывае наступствы сваіх рашэнняў. Як, уласна кажучы, ягоная адміністрацыя. Папярэдняя адміністрацыя была больш асцярожнай, больш разважлівай. Яны паспелі перахапіць руку Трампа, не даўшы падпісаць дамову з Паўночнай Карэяй, якая адчыняла перад Паўночнай Карэяй каласальныя перспектывы развіцця, у тым ліку ядравай праграмы, а Злучаным Штатам давала адно толькі нічога. І вось тая каманда перахапіла, но гэта каштавала пасадаў даволі шмат якіх чыноўнікаў высокіх амерыканскіх. Цяпер каманда, мы бачым, яна пад Трампа навострана, і гэта будзе прыносіць страту Злучаным Штатам у першую чаргу. Вось зноўку падабенства Трампа і Лукашэнкі, яны наносяць страты сваім дзяржавам. Лукашенко, скажем так, ад таго, што яму ўсё роўна на Беларусь, а Трамп таму, што ён вось так сабе ўяўляе. Але ўсё ж такі, калі Лукашенко і Трамп нечым падобнае, так, мы знаходзім гэтыя рысы, то Беларусь і, магчыма, беларусы і ЗША, людзі, якія жывуць там, так, тут мы можам знайсці розніцу, так, беларусы, якія прывыклі ўжо 30 гадоў жыць у міліцэйскай дзяржаве, да, і, магчыма, людзі ў ЗША, якія прывыклі да іншага, да. І я думаю, што гэта вельмі дзіўна, як гэтыя навіны, калі, напрыклад, сайты дзяржаўных органаў ЗША выдалілі каля 8000 старонак, прысвечаных разнастайнасці, так, пад нож трапілі тэксты, прысвечаныя і вакцынам, і прафілактыцы там захворванняў, і метадам іх лячэння, аналізу злачынства на глебе нянавісці, і гэтак далей, да. Вось, то бок, гэта нават у мяне ў беларускі выклікае здзіўленне, як гэта магчыма ў Амерыцы, так? Вось, і вельмі цікава, канешне, чым усё скончыцца і да чаго гэтая палітыка давядзе, палітыка на першых так парах. Вельмі цікава, ведаеце, ёсць фільм мінулага году, у арыгінале ён завецца Civil War, грамадзянская вайна. Наколькі я не памыляюся, расейцы пераклалі як падзенне імперіі. Зноўку, гэта вільготныя мары расейцаў, там што Злучаныя Штаты, ўсё. Вось, гэта вельмі цікавы фільм пра такое магчымую будучыню. Вось прыходзіць прэзідэнт у Белы дом, ён распускае ФБР як непатрэбную структуру, якая толькі высмоктавае грошы з бюджэту. Ён чапляецца сінімі пальцамі за ўладу, у тым ліку з выкарыстаннем сілы, тое, што Трамп кажа. Я б нават гэты фільм расцаніў як такую антытрампаўскую агітку, разлічаную вось на элекцыйную кампанію ў Злучаных Штатах. Но яна не спрацавала, як мы бачым. А паглядзець яе вынікі вось гэтага эксперыменту, пастаўленага над грамадствам, калі вось скажем, самыя радыкальныя мары людзей, а ў людзей жа вельмі розныя мары, радыкальныя, зноўку там мы чуем гэта і з боку, у тым ліку, беларусаў, што давайте зброю возьмем, там пойдзем іх усіх вынішчаць. Вось, калі ласка, вось яно спраўдзілася, можна ўзяць зброю і пайсці ўсіх вынішчаць. І там праз такое роуд-муві, падарожжа групы амерыканскіх журналістаў, якія мараць узяць апошняе інтэрв'ю у гэтага прэзідэнта, вось паказаны гэты шлях, на якім ажыццявіліся гэтыя самыя радыкальныя мары грамадства. Вось калі былі там гэтыя гендерныя праекты, тэмы, інклюзіўнасць і гэтак далей, но што мы можам казаць, што ўсе людзі гэта радасна ўспрымалі? Не, тэмпы гэтага вось прыходу гэтых тэмаў, гэтых наратываў, гэтых, скажем так, вось ракурсаў, якія прапаноўваліся людзям, праз якія трэба глядзець на свет, яны значна аперажалі тое, што чалавек мог
сам адрэфлексаваць, зноўку сфармаваць сваё бачанне. Ні ў кого ж няма, ну, можа, я крышачку перабольшваю, што ні ў кого няма сумненняў, што ўсе мусяць мець роўныя правы. Ніякай там дыскрымінацыі па колеру скоры, па зноўку, як ты сябе адчуваеш мужчынай, жанчынай, дэльфінам, зэдлікам ці кім яшчэ, вось не павінна быць. А з іншага боку, далёка не ўсе да гэтага падрыхтаваныя. Дарэчы, гэта тая праблемка, з якой і мы у тым ліку яшчэ сутыкнемся, нават пасля падзення рэжыму. Мы рызыкуем занадта хутка пайсці вось да гэтых пераменаў, пра якія мы марым. Прыкладам можа быць Уругвай, цудоўная краіна ў Лацінскай Амерыцы, якая з'яўляецца флагманам дэмакратыі на кантыненце паўднёваамерыканскім. Гэта адна з нешматлікіх амерыканскіх краінаў, якая ўваходзіць у індексе дэмакратыі часопіса «Экономіст» у верхнюю двадцатку, то бок поўныя дэмакраты. Вось гэта дэмакратыя, Уругвай ён заўжды адрозніваўся такой дэмакратычнасцю, акрамя кароткага перыяду 70-х, пачатку 80-х, дзе была вельмі жорсткая дыктатура. Вось раптоўна гэтая дэмакратыя прывяла сабе да дыктатуры вайскоўцаў, вельмі жорсткай, там у адсоткавым пляне больш насельніцтва прайшло праз турмы, чым у Беларусі нават. Вось, ну потым зноў вярнуліся да дэмакратыі, вялікі ўзровень інклюзіўнасці, ну, прыгадаем ўжо нябожчыка, на жаль, прэзідэнта Мухіку, які быў такім вобразам для падражанняў лідараў усяго свету. Вось ён легітымізаваў ужыванне лёгкіх наркотыкаў, а цяпер мы што бачым? Цяпер да ўлады прыйшоў таксама чалавек, які, ну, мы хутчэй паставім бліжэй да Трампа. Яго вось на шкале лідараў і іх якасцяў ён бліжэй да Трампа. І насельніцтва гэта ахвотна ўспрымае. Бо вось гэтыя хуткія радыкальныя перамены, якія вялі зноўку да гендернай роўнасці, да інклюзіўнасці і гэтак далей, яны крыху напрудзілі грамадства. І грамадства вырашыла, паколькі ўсё ж такі дэмакратыя, і ў іх ёсць магчымасць абіраць, яны абралі таго лідара, які прапаноўваў ім, ну, больш спакойны шлях. Не такі, які вось ужо абганяў узровень развіцця грамадства, прапаноўваў больш высокую планку, да якой грамадству яшчэ цяжка было дацягнуцца. Таму, дарэчы, вось нам трэба ўлічваць гэты досвед, і радыкальных крокаў дапускаць не трэба, бо прыляціць бумеранг, і мы можам апынуцца яшчэ ў больш жорсткім рэжыме, чым цяпер. Хаця, канешне, гэта цяжка ўявіць, но такое быць можа. Таму вось тут зноўку, і гледзячы на Трампа, вось чаго ў Трампа няма, як у Лукашэнкі. Гэта ўнутранага абмежавальніка. Гэта разуменне, што, ну, вось за некаторыя рысы нельга заступаць, бо далей кепска будзе. Далей ты проста пачнеш вось гэты шлях свой імклівы ў бездань. Вось у Трампа, зноўку я кажу, што яго няма, но тут жа прыходзіць у галаву тое, што было падчас папярэдняй кадэнцыі, ён шмат што ўсё ж такі здолеў адкруціць назад. І цяпер таксама, вось давайте паглядзім ягонае выказванне наконт вайны ва ўкраіне. Ён жа што абяцаў? За адзін дзень, за 3, за адзін. За адзін. Уже ўсе І забыліся. далей, што ён кажа? Ну, добра, зараз мы вось паразмаўляем з Пуцінам, там усё на мазе ўжо, потым там праз пару тыдняў так, у нас усё ўжо рыхтуецца, паразмаўляем з Пуцінам, усё на мазі. Далей, ну, праз паўгады мы дакладна скончым гэтыя баявыя дзеянні, цяпер гаворка нават не пра паўгады ідзе. Вось, то бок, ну, ўсё ж такі у яго ёсць разуменне рэалістычнасці. Вось, за якую вось за межы гэтай рэалістычнасці ўжо выйсці нельга. І тут, канечне, можна спадзявацца, што, нягледзячы на ўвесь гэты кавалерыйскі наскок, які нам паабяцаў Трамп і прадэманстраваў, уласна кажучы, і нават не беспаспяхова, бо мы бачым, Панама абвесціла пра выхад свой з ініцыятывы «Пояс-шлях», што значна зніжае ўплыў кітайцаў, магчымасць уплываць
бо гэта замена кітайскіх інвестыцый ў краіну на амерыканскія ў першую чаргу. Потым Мексіка паразмаўлялі два прэзідэнта, прэзідэнтка, і вось 10 тысячаў мексіканскіх войскаў накіроўваюцца на мяжу, каб кантраляваць вось гэтую мяжу, не пускаць нелегальных мігрантаў, наркотыкі зноўку. Вось з Грэнляндыяй пакуль вось гэта праблемка. Канечне, дарэчы, Грэнляндыя гэта якраз элемент ажыццяўлення дактрыны Монро. Калі Амерыка кантралюе Аляску з аднаго боку, Грэнляндыю з іншага, і вось як шчытамі гэтымі прыкрыта гэтымі тэрыторыямі, і ўсё. А вы там у старым свеце хоць перадушыцеся. Ну, так і зразумела, да. Чым гэта ўсё скончыцца, гэта гісторыя, я думаю, яшчэ рана даваць нейкія такія глядзець на перспектывы, да, я думаю, што яшчэ будзем сачыць за гэтым, як будзе паводзіць сябе адміністрацыя, сам Трамп, і пра што будуць дамаўляцца палітыкі ў гэтым свеце. На жаль, час нашага эфіра, нашай размовы скончаны. Дзякую вам вялікі. До самага цікавага заўжды час завеш. Ну, я думаю, што мы яшчэ сустрэнемся ў нашых будучых выпусках. Я нагадаю, што са студыі працавала Марыя Вайтовіч, і сёння ў нас быў у гасцях доктар гістарычных навук Яўген Красулін. Вялікі вам дзякуй, што знайшлі час. Не паспеў я за гэтыя 40 хвілін абараніцца. З намі так паразмаўляць. Да новых сустрэчаў. Шчасліва. Шчасліва.